Працуй, калі ласка, працуй. Працуй, калі ласка, працуй. Так, я себе почула, а зараз я перевірю яшчэ раз, ці чую я себе. Сьогодні, як заўсёды, тест-версія. Звичайная, да. Є. Буду як у танкі, конечно, але ну, я обіцяю, сьогодні з кумом ми наладим гэта ўсё. Галоўнае, што вы мяне чуеце, я сачу за чатам, адмыкаю себе телефон, пішыце, калі будуць нейкія пэўныя праблемы з гукам, з відэа, я не ведаю, што. Да, запрацавала трошки, сябры, я выпала з гэтай тэмы ўвогуле, і я, ну, ОБС-ка пайшла обновляться без 10. Холера такая, короче кажучи, не ведаю. Зараз выключаю все лишнее, что мне не потребно, каб вам нічога не псавала зовнішні выгляд, неяк выйшла у эфир, неяк эхо будзе. Сёння трошки размаўляем. Трэба адладзіць, гэта трэба, каб Олекса сеў са мной, і мы 2-3 гадзіны пасядзелі так канкрэтна з... Да, ну буду пакуль як у танкі, ну нічого. Касманаўты ў Беларусі не папулярныя, таму я, мабыць, трошки падмажуся пад іх і буду таксама касмічнай дзяўчынай сёння. Збольшага, да, павяртаемся ў эфір. Шмат розных навін, шмат розных падзей, шмат працы. Мы, ну, шчыра кажу, астатнія паўгады, як белкі ў калесе, толькі вырабляем энергію і раздаем яе налево-направо. Олекса пачаў стрыміць, я за ім даганяю. Трошки тиктоку дадала себе ў ленту, тому што такая зручная пляцоўка. Зараз буду з вами вітацца, павяртаемся, да, кума, зараз у яго 200 чалавек на стрыме і, вядома, яму не да мяне, таму сёння ўвечары, мабыць, мы знойдзем такі час, тому што мы зараз у нас перыяд справаздачы, і мы займаемся тым, што мы кожнаму паказваем, чым мы займаліся астатні месяц, але гэта пытанне часу, і я мяркую, што зараз, пакольку не так мы нагружаны ўжо, як раней, будзе магчымасць выходзіць з вами размаўляць, павяртацца ў эфір, распавядаць падзеі, распавядаць навіны і ўсё рэшта. Таму маё шчырае вітанечка, 16 чалавек, это клёва. Я не думала, што столькі збярэм сёння, меркавала, мабыць, 10 чалавек яшчэ засталося на маім канале, і яны прыйдуць прывітаць мяне. Шчыра дзякуй, што далучаецеся. Сёння проста размаўляем, хацела далучыць рулетку. Адзінае, што пакольку былі затыкі з трансляцыі, YouTube не поймаў ОБС-ку, і пакуль яны паміж сабой пасябравалі, я вырашыла, не буду грузіць сёння шторамі, таму што гальмуе ўсё ж такі трансляцыя з усялякіх апгрэйдаў. Проста сёння размаўляем, я мяркую, будуць выходзіць стрымы о 8 гадзіне, як сёння. Павяртаемся, ну, няхай... Зараз хвилиночку, конечно, я в стриме. Вітаю. Тая, ну я як у танке. Нет, ты их не вырашишь, мы увечары наладим, потому что я сегодня у космонавта гуляю, у меня як з танка гук. Ну нічого, давай, увечары размаўляем. Дякую, давай. Вось, конечно, все турбуецца, што адбываецца. Так, павяртаюся да вас, павяртаюся ў чат. Зараз збольшага распавяду, што, як, да чаго, чым будзем займацца. Ніякіх... Я хацела зрабіць маленькі рэбрэндзінг каналу, мабыць, паведамляць нейкія дадатковыя навіны, але вырашыла, што, напэўна, на маім канале вы толькі таму, што я вяла вось такой контент, і зменьваць яго, напэўна, бессэнсоўна. Вышэй галавы не прыгнеш, і рабіць сябе нешта іншае таксама бессэнсоўна, таму што, ну, 37 годзікаў, што нарадзілася, то нарадзілася, што называецца. Так, што ў мяне з трансляцыяй? Я не бачу. Вісім? Вісім? З трансляцыяй? Не вісім. З трансляцыяй ўсё добра. Олекса сёння дапаможа мне з гукам. Да. Ну, станка, прабачце, калі ласка, ну, такая я. У мяне шмат
іншых цудоўных ізюмаў, ізюмінак, таму гэта такое. Норль Ол, вітаю. Михайль Киселёв, вітаю. Гук, да, не было гуку. Рамул Шеридан, вітаю моих сяброў, вітаю моих мадэратараў, нарэшце. Да, Саша Тата прыйшоў да мяне на канал, нарэшце я тут, да, з вами. Лібера не бачила, вітаю, шановна пані Олена, на жаль, нічого не чути, все выправили, як в танке, ну, нормально, все. Косячу, конечно, а куды без косяков? Слухайте, а як выправляць прыватныя памылкі, калі ты іх не робіш? Вось тая фраза, якую я выкарыстоўвала астатні час, што пакуль ты не зразумееш, дзе ты памыліўся, ты не можаш гэта выправіць. Таму я ведаю косякі з трансляцыямі. На жаль, да, у меня адбываюцца пэўныя тэхнічныя праблемы, але мы іх будзем выправляць. Я ж кажу, мы зараз больш-менш разгружаныя. Праект займае вельмі шмат часу, вельмі шмат нерваў, вельмі шмат эмоцый забірае, і вядома, што ёсць некаторыя пытанні, якія тэрмінова неабходна вырашаць. Олекса кажа, яго там просто у чаце задолбали тым, што мяне няма трансляцыі, таму, калі ласка, цяпер пішыце яму, што все добра, і ён можа ад сваёй трансляцыі не адрывацца на маю. Василь Косакач, вітаю, дзякуй шчыра, што пішаце. Джеймс Бонд з'явіўся ў нас, вітаю, шчыра дзякуй, што далучылася. Лук Watch, ура, звук появіўся, вітаю. Александр Бойко плюс, вітаю. Тата піша, што эха ідзе, ну, давайте, донейт не працуе, ну, то бок донейт працуе, але не на экран, тому што я пабрала ўсё лішняе, што можа срываць трансляцыю. Андрей Биченко, вітанечка, змяніла аватарку, клёва. Інна Лапіцкая, вітаю. Йона, моя Сонейка, вітаю, красунечка, шчыра дзякуй, што побач. Артемчику, я спадзяюся, што ты не хварэеш зараз, што ты ўжо выздравіў, і з табой ўсё добра. Усё з вами побач. Василь Косакач раздае тортики налево-направо. Мне, калі ласка, таксама, таму што я страціла за паўгады шмат вагі для сябе, гэта, ну, ўжо просто крытычна. Вось, ну, патрошку Олекса сказаў, што я трошки пачала набіраць, так што, ну, мабыць, усё будзе. Зрил Саша, вітаю, вітанечка, сябры, вельмі прыемна вас бачыць, сумавала, і вы па мне, я ўжо одужа, це добре. Ай, це ти здобав. Артем, знову ти, не ведаю, хто писав кому, я мне позвонив, сказав, що все буде добре, обов'язково, але не зараз, ну, але гэта такое. Так, пишите, калі ласка, ваши вітання, пишите, калі ласка, ваши пытанні, тому що сьогодні працюю з вами, завтра поспробуем выйти у рулетку, сьогодні попрошу Олексу, каб ён приділив мені час, еще больше, чем завсёды. Насправді у нас по 100-500 звонков на день з ім, і просто невероятно нешта адбываецца, тому что постоянно на сувязі, 24 гадзіны, 7 дзён на тыдзень. Каб вы разумелі, у нас не было святаў, у нас не было выходных, вось зараз такой час, калі больш-менш зачынілі мяжу з боку Беларусі, і едуць людзі, але не ў такой колькасці, як раней, і мы можам нават спаць не па чэрзе, вось аўтаномна кожны сам сабе, калі хоча, туды і лягае. Гэта такая цікавая гісторыя, шчыра кажу. Астатнія паўгады былі вельмі по-рознаму цяжкімі. Мы былі з вами, зараз зноўку павяртаемся ў эфір. Учора у Беларусі я сачыла па навінах, шмат было. Аленочка, телеграм помойки Мертвячука. Зараз расскажу. Артем, калі ласка, подписывайтесь на TikTok. У кого есть там магчымасць пасылання скінуць, хлопчики мои любимые, калі ласка, зрабіце гэта, потому что TikTok такая маленечкая пляцоўка, я там ролики выкидываю буквально, ну, там літаральна 20-30 секунд. Гэта вось тое, што прыйшло ў галаву, хуценька запісалася, скінула. Учора по шмарыю записала відос, таксама яго далучыла да ютубчыка, так што патрошку, як птица Фенікс, павяртаюся ў тую зону комфорту, калі так можна сказаць, да якой я звыкла, таму што, ну, зразумела, што ў маім жыцці адбываюцца таксама перамены, калі яшчэ там першых 2 месяцы я марыла
якісь утырак не, гэта прыхільнікі ромол, гэта нашы улюбленыя маскалікі або злачынцы, якія тут ва Ўкраіне спрабуюць знесці мне ўсё, так што не звяртайце увагу, канал падбіты, таму будзем вельмі асцярожна. Гэты стрым я яшчэ ён застанецца на канале, а вось рэшта, што мы будзем з вами далей гуляць па рулеткі, рулетка не будзе захоўвацца і рулетка не будзе з бегунком назад, то бок нельга будзе павярнуць відэа, і да моманту страйку, хутчэй за ўсё, я буду хадзіць без шторы, таму што яны вельмі нагружае мне ОБС-ку і гальмуе відэа. Я ўжо тут параілася з некаторымі людзьмі, што можа адбывацца. Яны мне вельмі якасныя рэчы такія параілі зрабіць з ОБС-кай, каб не было вось гэтых гальмаванняў, да якіх мы звычайна там з вами звыклі. Вось, і я мяркую, што зараз трансляцыя, вось, трансляцыя ідзе роўна, без затрымак. Я рада, што няма ніякіх там збояў, перабояў. Я паспрабую далучыць яшчэ нейкі інтэрнэт дадатковы, каб у выпадку, калі роутер мой прасядае. Пытанне не ў роутеры, насамрэч тут выявілася, што там, дзе я мешкаю, вельмі дрэнна працуе сам па сабе інтэрнэт на роутерах, на тэлефонах. Таму тут мне здаецца, што пытанне зоўнішніх вось гэтых дрэнных рэчаў, якія не даюць працаваць паўнацэнна. Оленачка, зараз Артём распавяду, што я мяркую па пытаннях Украіны, таму што таксама я зноўку кажу, што я меркавала тут правесці паталок 2 месяцы, і я так не чухалася ў гэтым пытанні, то бок рабіла сваю працу. Працавалі з антыкрызісным цэнтрам, працавалі з бежанцамі, і вось зараз ужо паўгады, як я ва Ўкраіне, адзначыла гэтую дату 7 лютага, і зразумела, што гэта гісторыя надоўга, напэўна, і мы тут ужо робім усе магчымыя рэчы, каб ужо закласці, скажем так, мне нейкія такія цыгліначкі, калі можна так сказаць, на будучыню, таму што хутчэй за ўсё у бліжэйшы час я буду працаваць ва Ўкраіне, і я вельмі радая, што з'яўляюцца праекты, якія дазволяць мне працаваць ва Ўкраіне. Я не ведаю, Інна Лапіцкая піша, ці як ты думаеш, ці сыдзе Лука ў гэтым годзе. Інна, я не ведаю, шчыра кажу, таму што сітуацыя, яна нават для беларусаў, якія ў Беларусі, яна незразумелая, і мы баімся рабіць нейкія прагнозы. Я ніколі не вангавала, не вангую і не буду вангаваць. Адзінае, у чым я магу вас упэўніць, гэта у тым, што і беларусы замежжа, пра якіх Плешавых згадваў у сваім спічы не так даўно, што мы замежнікі, яму трошкі гадзім. І тыя беларусы, якія застаюцца ў Беларусі, ніводны з нас не выходзіць у поле спакою, што вось як ёсць, так давайце ўжо і будзем гэта ўсё спрымаць. Не, барацьба трывае, барацьба ідзе. Кожны дзень, сёння вось уже амаль 200-й дзень, калі беларусы выходзяць па дваравых чатах, вядома, мы іх падтрымліваем усімі магчымымі нам спосабамі, таму я мяркую, што Плешавы сыдзе тады, калі у нас будзе такая ўжо ударная хваля, гатуемся да яе усімі зараз магчымымі сродкамі, спосабамі, інфармацыйнымі спосабамі, знішчваем таксама прапагандонаў, якія аля там усялякія БТшныя курвы, якія спрабуюць внесці раскол, і у тым ліку апазіцыйныя структуры, каб вы разумелі, інфармацыйная вайна ідзе вельмі моцная. Мы сутыкаемся літаральна кожны дзень з нейкай паскудай, якая спрабуе вось гэты кол, я не ведаю, не асінавы, канешне, але кол, вось, каб раздзяліць структуры розныя і спрабуюць пасварыць нават мяне з Олексы, каб вы разумелі, але вядома, што мы, не першы дзень у гэтай тэме і ведаем, як абараніцца, таму прывітанне украінскаму Донбасу, вітаю, так? Вітаю, Донбас, таму, сябры, трымаем абарону з усіх бакоў. У Украіне працаваць, шчыра кажу, таксама складана, таму што тут хапае сваіх такіх умоўных
ні да патрыётаў, якія спрабуюць дапамагчы, але ну зноўку кажу, мы працуем празора, мы працуем якасна, нам не сорамна, нам няма ад каго хаваць свае вочы, і я і Олекса мы робім усё магчымае, каб падтрымаць тых беларусаў, якія будуць гатовыя да барацьбы, і вядома робім усё гэта публічна, мы не хаваемся ні ад каго. І уже распавядалі, што мы у такое, можна сказаць, ну я не могу сказаць, што гэта элітная суполка, не элітная, а просто гэта суполка, якая адбірае каманды, якія працуюць якасна, каманды, якія выконваюць тыя замоўленасці, якія яны рабілі, то бок нам у гэтым сэнсе з Олексай лёгка працаваць, таму што мы ў белым спісе ініцыятыў, мы верыфікаваныя, і крэдыт даверы да нашай арганізацыі на зараз вельмі вялікі, і я шчыра дзякую тым ініцыятывам і іншым, якія з-за мяжы далучаюцца з дапамогай, з падтрымкай. Гэта вельмі важліва. Мы супрацоўнічаем з дыяспарамі замежнымі. Канешне, гэта наша французская дыяспара, нашы дзяўчыны, нашы анёлы, якія проста неверагодна дапамагаюць, якія заўсёды адгукваюцца на любую праблему, якая б не здарылася, вельмі тэрмінова. Наша ірландская каманда, нашы дзяўчаты, якія дапамагаюць, ну і хлопчыкі менавіта там ёсць, мяркую, і канадская дыяспара, з якой мы ў вельмі добрых стасунках. Нават я вам больш скажу, так адбылося, што падчас, калі я працавала на канале Народная грамада, была з сваёй камандай, і зараз мы застаемся людзі, якія прыйшлі да нас ужо ў антыкрызісны цэнтр, беларускі дом, яны прыйшлі, ведаючы мяне, і вось зараз некаторыя людзі з канадскай дыяспары, яны яшчэ з тых часоў, нават, мне здаецца, нават не з парламенцкай кампаніі, а яшчэ раней яны ў нашым полі зору з'явіліся, яны заўсёды нас падтрымлівалі, дапамагалі, і вось зараз мы з імі сябруем, то бок вось гісторыя з камандай Міколы Статкевіча, з камандай Народнай грамады, з маімі сябрамі, якія і зараз застаюцца ў Беларусі, і зараз робяць усё магчымае, каб незалежнасць, гэта было не проста слова напісанае, а гэта было вось адчуццё ў Беларусі. Я вельмі радая, што мы вось на такім узроўні застаемся, і я шчыра дзякую людзям, якія дапамагалі тады, якія дапамагаюць зараз і надаюць дапамогу, вось такую закладаюць на будучыню. Мы вельмі сябруем з нашай польскай дыяспарай, там цудоўная польская ініцыятыва «Сход-Захад», Саша Малашук, я рабіла з ім інтэрв'ю, і вось гэта адна з тых, ну, я не магу сказаць, што толькі гэтая каманда з намі на сувязі, але я шчыра дзякую нашым польскім сябрам, якія проста імгненна таксама рэагуюць на пэўныя пытанні, якія ўзнікаюць, і такім чынам беларусы яднаюцца па ўсім свеце, шмат краін, шмат падтрымкі, шмат. Зараз вось мы, калі разнаёміліся паміж сабой, вось стварылася такая ўжо сям'я замежная, можна сказаць, беларусаў. Мы, безумоўна, не адарваны ад Беларусі, наадварот, мабыць, зараз, калі адраджаецца беларуская нацыя, па ўсім свеце адбываюцца розныя акцыі падтрымкі, кожны ад сябе надае дапамогу рознымі спосабамі, і гэта, шчыра кажу, сябры, за тыя паўгады, якія я ва ўкраіне прыватна мешкаю, і людзі, якія за мяжой знаходзяцца, мы знайшлі у сваім атачэнні вельмі шчырых, вельмі разумных беларусаў, і шчыра кажу, я нават не ведала ў Беларусі, што ў мяне такая аграменная беларуская сям'я, за што я ім шчыра дзякую. Мне пашчасціла, таму што моя украінская сям'я, Олекса Кавалій, вітанечка, моя украінская сям'я, моя беларуская сям'я, ну я абсалютна шчаслівы чалавек у тым пытанні, што я з дзвюх бакоў атрымліваю падтрымку. Я шчыра дзякую
Наши суполкі ва ўкраіне, гэта нашы, ну, я не могу сказаць, што толькі камзоргі, не. Вядома, вось зараз я бачу Саша Шарапаў, моя украінская сям'я зрабіла ўсё магчымае, каб я не адчувала сябе тут пакінутай. Тую дапамогу, якую надаюць, маральную, фінансавую, розныя рэчы. Я вам шчыра кажу, калі я ехала ва Ўкраіну, я не думала, што будзе адбывацца іменно так. Што я дзейсна буду пачуваць сябе тут дома. І вось на этапе, калі мне неабходна вызначыцца, што я буду рабіць далей, таму што, ну, гісторыя з бежанцамі, гэта ўсё крута. Я валанцёр, у мяне няма пакуль дозволу на працу ва Ўкраіне, але я, ну, зноўку за астатні час зрабіла ўсё магчымае, каб ён быў. І мяркую, што ў хуткім часе ўсё ж такі з'явіцца магчымасць ужо абсалютна без такіх фінансавых страт рабіць усё, каб была магчымасць працаваць. Мы не сядзім над упером, вядома, напрацавалі пэўны опыт. Зараз я сваім дзецям паведамлю, што мама ў стрыме і нельга крычаць і рабіць нейкія рэчы, якія даюць гукі. Да. Дзякуй шчыра. Ось, і усё добра. Усё добра, і хутка-хутка прыйдзе час, все паўстанем ад Беластоку да Смаленску, пасадзім на кол халуёў. Ну, я вось назіраю за тым, што адбываецца вакол, да, я разумею, што насамрэч людзі, гэта не лакальная гісторыя па Беларусі, вельмі шмат здраднікаў за мяжой, вельмі шмат. Мы пра іх ведаем, вядома. Мы спрабуем іх ізаляваць. Тут зараз ідзе спрэчка, ці неабходна агучваць іх прозвішчы, ці неабходна агучваць імёны тых, хто, ну, сапраўдны злачынец. Я абураная гэтай сітуацыяй, і мы з Олексай, як кажуць, я талерантная беларусачка, якая падносіць патроны, мы з Олексай датрымліваемся таго меркавання, што калі ёсць факт злачынства, яго неабходна агучваць, каб іншыя людзі, якія трапілі ў непрыгожую сітуацыю, яны былі папярэджаны і, вядома, рабілі ўсё магчымае, каб іх ніхто не падмануў. Таму далейшая наша праца з Олексай, яна будзе яшчэ і ў напрамку выяўлення вось тых беларусаў, умоўна беларусаў. Я не лічу, што гэта нейкія людзі нацыі, што яны за Беларусь. Не, гэта людзі з абсалютна прыватнай гісторыяй, з прыватным інтарэсам. Аўтуховіч адзін з сотняў. Справа Аўтуховіча цяжкая, я бы не хацела зараз чапляць гэтую тэму, не таму, што яна там нейкая дрэнная. Я не лічу, што Аўтуховіч вінаваты ў тым, што яму зараз спрабуюць інкрымінаваць. Там гісторыя, яна больш завязана на іншай гісторыі, скажем так. То бок справа Аўтуховіча, яна з'явілася роўна не для таго, каб пасадзіць Аўтуховіча, а з іншай мэтай. Але мы гэта з вами будзем абмяркоўваць трошкі пазней, калі я падрыхтую ўжо такой матэрыял за астатні час па Беларусі, якой кранаецца вязняў, якой кранаецца людзей, якія знаходзяцца доўгі час за кратамі, і мы падумаем з вами разам, што адбываецца ў Беларусі, з якой мэтой гэта адбываецца, і увогуле, што пераследуюць улады, таму што умоўныя ўлады, я беру ў коскі, легітымнай улады Беларусі няма. Зараз тое, што адбываецца, гэта тэрор. Я спадзяюся, што мы зможам неяк далучыцца да сусветнай. Зараз адбываецца сусветныя справы ў агульнай юрысдыкцыі, пакуль гэта Літва і Нямецчына, але мяркую, што і Ўкраіна зможа распачаць такія справы. Я не ведаю, ці буду я прымаць удзел у гэтым працэсе. Адзінае, што я бы вельмі хацела, каб ён распачаўся як можна хутчэй, і ўсе тыя здраднікі і злачынцы, якія вінаваты ў тым, што адбываецца ў Беларусі, былі, вядома, пакараныя. Гэта санкцыі. Вядома, мы заклікаем заўсёды да санкцыяў.
Таму будзем размаўляць, да, Норрель Оул. Дзякуй, што нагадалі, тэма палітвязняў, яна, як заўсёды, вельмі актуальна. Мы час ад часу атрымліваем лісты адтуль. Вось не так даўно я дапамагала адной нашай украінскай дзяўчыне накіраваць ліст да Зміцера Козлова, да Шэрага кота. Там смешная гісторыя. Ён нас пасварыў вельмі моцна. Я ўжо не стала ёй перадаваць гэты ліст. 2 ліста ад яго прыйшло адказу, і была яшчэ такое паведамленне прыватнае для гэтай дзяўчыны. Вось гісторыя з вязнямі. Мы атрымлівалі паведамленні, якія людзі бы хацелі перадаць туды, за краты, і вядома, што некаторыя лісты яны фатаграфаваліся і проста ў канверт клаліся і накіроўваліся па розных турмах, а некаторыя лісты мы перапісвалі, таму што яны прыходзілі ў месенджеры паведамленнямі, і мы іх, умоўна кажучы, перапісвалі, перадрукоўвалі на ліст ужо і адпраўлялі за краты. І Дзіма Козлоў атрымаў ад нас такую вестачку. Ён напісаў адказ, дзе сварыўся на нас жудасна, што, па-перша, мы не нумеравалі ліст. Гэта мой касяк, шчыра кажу, я не напісала, што пранумеруецца, таму што мы па нумарах можам зразумець, якой ліст выпаў. То бок вось лісты Мікалая Статкевіча, гэта жудасная гісторыя, насамрэч. Яны блытаюцца пастаянна, то бок, па вось гэтых нумарацыях можна зразумець. Да, я зараз звярну увагу на каманду з дэмакратычнай Беларусі, якая працуе ва ўкраіне. Гэта важлівая гісторыя, насамрэч. Галавой там з'яўляецца Алексей Гончаренко. Зараз абмяркуем трошкі. Вось, і Дзіма напісаў нам. Я, мабыць, закінуў сеткі, што ён адказаў. Калі дазволіць дзяўчына, якой накіроўваўся адказ, размясціць гэта ў сетках, проста вы ж разумееце, што без дазволу, непрыгожа з майго боку, я бачу прыватную перапіску, і распаўсюджваць яе ў сетках, непрыгожа. Я спытаю яе абавязкова, і вось калі яна дасць дазвол на размяшчэнне інфармацыі па сабе, я дадам і сварку, як Дзіма на нас наехаў, што вы, халера, не ведаеце, грязі, пісаць лісты неабходна, што вы тут робіце. Вось, і ёй паведамленні, якія ён пакінуў, там нічога такога асаблівага няма, але прыемна, што мы атрымліваем фідбэк. Вось, так што я пра што? Цябры, пішыце лісты палітвязням, гэта вельмі важліва. Я лісты, пакольку маё месцазнаходжанне жадана не свяціць, я не магу адпраўляць лісты ад сябе, то бок, вядомая гісторыя. Я спрабую гэта зрабіць або з іншых гарадоў, якія я трапляю, або перадаю сваім сябрам, каб яны накіравалі іх уже непасрэдна ад майго імені нашым вязням. Вось, так што пішыце розных, я да таго, што розныя спосабы ёсць. Не лініцеся, калі ласка. Зараз 256 вязняў, калі я вясну сёння не маніторыла, але, здаецца, не дадаваліся. 256 астатняя лічба была. Я разумею, што 256 лістоў напісаць гэта вельмі складаная гісторыя, але знайдзіце час, хаця б 10 на дзень, проста паведамленне. Каму лічыце неабходным напісаць нейкія прыватныя словы, пішыце. Можаце звяртацца да мяне, я дапамагу вам накіраваць іх, можаце самастойна высылаць, да? З-за мяжы лісты даходзяць. Я не магу сказаць вам дакладна, ці ўсе яны даходзяць і якой адсотак тых лістоў, якія мы накіроўваем, даходзяць, але я нават ад Серожы Спарыша атрымала вітанне, таму, каб вы разумелі, гэта гісторыя у мяне прыватна да слёз, таму што там мае хлопцы знаходзяцца, а вось агулам падтрымайце ўсіх. Каго лічыце неабходным, я не буду вам тыкаць пальцам, калі ласка, не забывайце пра іх, таму што, я вам шчыра кажу, калі атрымліваюць лісты палітвязні, асабліва ў вялікай колькасці, вы проста не ўяўляеце, як гэта бесіць. Тых, хто гэтыя лісты першыя сустракае, да? Гэта ж проста, яны ненавідзяць нас за тое, што мы пра іх памятаем, пра тое, што мы іх любім, мы іх не забываем і заўсёды трымаем руку на пульсе па іх пытаннях.
Таму давайте, гэта міжнародная падтрымка, яна вельмі важліва. Я разумею, што з Украіны цяжка высылаць, таму што ну, дорага каштуе марка, да? Я вам лайфхак такой скажу, што калі вы накіроўваеце гэта пасылкай, да, то бок гэта не адзін ліст, на пасылку ідзе таксама адна марка, да, там будзе вага, то бок, ну, вы сплаціце там не 50 гривень за адзін канверт, а вы можете накіраваць, ну, вось астатні раз я накіроўвала 22 ліста, у мяне было, і я заплаціла 122 гривні. Таму, ну, да, калі суадносіць павагі, галоўная вага, там, каб яны, ну, адкрыткі гэта клёвая тэма, але яны важаць вельмі вялікую колькасць, ну, калі 22 адкрыткі, гэта вось такая стопка, і гэта больна па кішэнях б'е. А вось калі вы просто лісты, маленечкі лісточкі, ну, у мяне прыватна, гэта вось у мяне такой зошыт ёсць, вось адзін ліст, можна дазволіць сабе, ён амаль нічога не важыць, і плюс канверт, і калі вы вось такіх 20 староначак літаральна накіруеце, ну, вы ж бачыце, што таксама ні пра што. Можна ўжо адплакаць гэтыя грошы і адправіць вітанне нашым вязням. Калі ласка, не забывайце пра іх. Гэта вельмі важлівая гісторыя, плюс рознага роду вітанні. Нават калі вы проста закідваеце ў сваіх паведамленнях БЧБ сцяг, якой зараз хацяць вызнаць экстрэмісцкім, халера, вось такія, ведаеце, ноу-хау, застаць не 100 год, гэты сцяг проста, ну, на мой прыватны погляд, знішчваюць, і ўсё ніяк не могуць знішчыць. Ну, а тыя, хто будуць з таго я бацькаўскага боку глядзець, паслухайце, немагчыма выдраць з сэрца кахання, разумееце? БЧБ сцяг, ён з'явіўся не таму, што гэта модна, не таму, што гэта там хайп нейкі, да? Гэта тое, што жыве ў сэрцы. БЧБ сцяг, ён побач заўсёды. Ну, я не ведаю, у мяне няма, напэўна, месца ў хаце, дзе б я не знаходзіла БЧБ стужкі або БЧБ сцягі. Вядомая гісторыя на руках, да, дзе ў мяне таксама гэта... Ну, выдраць сэрца гэта немагчыма. Слухайце, ну забароніце вы яго, і што? Гэта азначае, што я пабегла вось гэта ўсё смецце выкідваць, вы што смеецеся, дурныя ці што? Але я бацькі працуюць, іх бесіць уся гэтая гісторыя, мы проста бачым, як яны там слюной брыжуць у наш бок, што змагары, гэта да, гэта моцна. Гэта нацыя Беларусі, можна казаць па-рознаму, як мы называемся, але тое, што беларуская нацыя адрадзілася ў гэтым годзе, яна зноўку нагадала пра тое, што мы не знішчаныя, што мова жыве, культура жыве, традыцыі жывуць, і не так даўно я закідвала таксама ў YouTube, да, інфармацыю, што нас спрабуюць параўнаць з нейкімі ходамі, які адбываюцца на Масковію. Маскалікі, не марце пра тое, што у вас будзе нешта падабанае, як у Беларусі. Не, ў Беларусі беларусы выйшлі за Беларусь. А вы, халера, выйшлі за новага цара, вы выйшлі за таго, хто вас, як бараноў, павядзе да новых брам. Таму ў гэтым сэнсе я лічу, што нельга параўніваць абсалютна розныя гісторыі. Оленочка, депутат фракції «Слух», ватник Євгеній Шевченко в Мінськ до Плішивого на так званий білоруський з'їзд. А ми ведаємо, да, я бачила гэту історію, слухайте, ну, калі у чалавека, разумееце, у меня есть фраза, астатні час я яе выкарыстоўваю, амёбе немагчыма прышыць мазгі. Ну, прышлеш ты амёбе мазгі, ну што, яна ад гэтага разумнее будзе? Ну, вядома, што не. Вось такія, умоўна, слугі народу, гэта з катэгорыі гэтага вашага ківала, ківы, потым хто-то мертвечукі. Усё гэта гісторыя вядомая, слухайце. Ну, там, я не ведаю, колькі неабходна заплаціць за тое, каб стаць шлёндрай. І вось такія шлёндры, яны прадаюцца, яны былі, яны ёсць і яны будуць. Мы нікуды ад гэтага не дзенемся. Гэта роўна тая гісторыя пра злачынцаў, якія працуюць нібыта там у розных краінах, я не буду казаць, што толькі ва Ўкраіне, гаўна паўсюль хапае, на жаль. І я абурана сітуацыяй, што няўжо вы не разумееце, што з-за такіх, як вы, пагроза жыццю беларуса, чалавека, яна проста павялічваецца многакратна. Вось гэтае гаўно, яно высунулася на ўсебеларускім народным фронце.
о сходзе, прабачце, ну фронте, можна сказаць, там гэта невядома што было. Так, я подвісла, бачу по телефону. Зараз, прабачце, я аднаўлюся, пагляджу, ці мы вісім, тому што мне трансляцыя трошки прыпынілася. Не, нормально, працуем. Ну, вось гэтае гаўно, яно засвяцілася. І што, каму ён зрабіў лепей? Вось ён павярнуўся зараз ва Ўкраіну. Вось як я павінна да яго ставіцца? Ён гаўно. Ён чалавек, якой вінаваты ў тым, што ў Беларусі забіваюць, гвалтуюць і катуюць людзей. Вось і ўсё. І я да яго так і буду ставіцца. І калі ў мяне з'явіцца магчымасць гэта ў вочы сказаць, ну, напэўна, мае ідеі будуць не толькі сказаць, але і нешта такое зрабіць, каб яно стаяла і абцікала. Таму, Артём, я спадзяюся, адказала на твоё пытанне, як я стаўлюся да гэтых вырадкаў. Прабачце, гэта кранаецца таксама і некаторых ва Ўкраіне, але из-за такіх людзей катуюць маіх грамадзян. Я, канешне, буду выступаць заўсёды супраць гэтага, і я лічу, што калі чалавек трошки з галавой, і ён умее глядзець і рабіць такой крок у будучыню, ён будзе сваёй башні трошки так, ну, аналізаваць, а што будзе, калі. Вось, гэта роўна тое пытанне, якое я задаю сабе штодзённа, таму што калі прыйдзе час мне павярнуцца ў Беларусь, сустрэцца з маімі сябрамі, пабачыць вочы Міколы Статкевіча, паглядзець у вочы Марыне Адамович, маім сябрам, я павінна ведаць, што я адкажу на пытанне іх, а што ты зрабіла для таго, каб нас не білі, не катавалі, не гвалтавалі. Вось якія твае крокі былі для таго, каб прыпыніць гэты генацыд. І мне неабходна будзе ім адказваць. А ёсць катэгорыя грамадзян, гэта гэта жыхары, напэўна, якія былі ў Беларусі, вось яны зараз трапілі ў нейкія іншыя умовы і займаюцца роўна тым, чым яны займаюцца. Мы будзем ім рабіць рэкламу, мы будзем папулярызаваць іх, вядома. Так што вітаю ўсіх тых, хто перадаваў вітанне мне, ніхто не забыт і нішто не забыта, вядома. Я таксама перадам вам вітанне, канешне, і я вам яшчэ больш нагадаю, я абяцала вам зрабіць афігенную рэкламу, і я гэта абавязкова зраблю, безумоўна. Вось гэтыя людзі, на мой погляд, яны безмозглыя, таму што яны сабе не задаюць пытанне, а што будзе, калі ты павернешся дадому. Вось як ты людзям, з якімі ты быў знаёмы, якіх ты, мабыць, паважаў, яны былі тваімі сябрамі, распавядзеш, чым ты займаўся, калі ты быў не побач з імі. І гэта важлівая гісторыя. Вось, ну, Артём, гэта гісторыя пра гэта, разумееш? Людзі тупыя, безмозглыя, яны не задаюць пытанне, а што будзе заўтра, і што я зрабіў для таго, каб гэтае заўтра яно было без тых падзей, якія адбываліся сёння. Гэта пытанне і да мяне, і да ўсіх тых, хто знаходзіцца і ў Беларусі, і выехаў з Беларусі. Вось і ўсё. Саме галоўное, що цю бацилу з голови вибивати дуже важко. Lucky B, я згодна. Хелен забрав, до не вибачається. Ну, я згодна. Згодна з вами, сябри. Ой, справа, да, Ромул, дякую щиро. Я, сьогодні без донета, я ж кажу, сьогодні без голосу, тому що я прибрала максимум, каб у вас не гальмавала трансляцію, я не хотіла б над вами здзеквацца, калі мы выправім усю гэтую гісторыю. Давайте трошки до Беларусі. Щиро вітаю, як вам вподобайка, Алексей Болгов. Я не бачу вподобайки. Мабуть, ваш лайкос. Я зараз, я не хотела бы трогать компьютер, потому что у меня тут все так працуе ровно, я не хотела бы вам картка Альфа-банк, евро, так. Докладнейший в описі, дякую, да, Олексій Болгов. Зараз я отчиню донейт систему, і мені здається, що мені там вітання передають. Ви просто, на жаль, їх не бачите. Пробачте, мені калі ласка, але знову я турбувалася, каб усе було добре тут у гэтым стрімі стартовым. Ми аднаўляємося. Я не пам'ятаю ніякага
Сакавікам не павінны прыбраць страйк, і мы ўжо больш будзем мабільныя. Вы ведаеце, што ідзе атака моцная на каналы, нашы каналы Алексы, каналы пана Васіля. Пан Васіль, наша Украіна Русь, таксама стварыў нейкі новы канал. Раю падпісацца. Будзем абмяркоўваць гэта ўсё ў наступных нашых стрымчыках, размаўляць пра тыя падзеі, якія ў нас і змены, якія адбываюцца ў нашым атачэнні, да, сярод блогерскай вось гэтай сям'і нашай. Таму сёння проста размаўляем, проста паказваю сябе, што жывая, здаровая, трохі схудала, трошкі страціла нагаточкі, не магу іх ніяк прывесці ў парадак. Я не старонніца апгрэйдаў свайго цела, таму вось як ёсць, што называецца, што нарадзілася, тое нарадзілася. Таксама тут трэба рабіць зараз нейкія такія пышныя зачохі, накручвацца, таму што, на жаль, тут таксама не ўсё добра, гэта проста, ну, трошкі бяда бядовая, але у той жа час робім добрую справу і зараз я вас пачытаю, калі пабачу, што ёсць не 17 число. Так, тут я на гэтым данаце нічога не бачу. Да, тут Олекса зарабляў, зараз ідзем на іншы данат, паглядзім, мабыць, на нашу Украіну Русь упала нешта, пра што я забыла ім паведоміць, таму што я данэйты даўно не правярала. Дарэчы, данэтамі мяне заведуе Олекса, ён трымае руку на пульсе, сачыць за ўсей гэтай гісторыяй, і мне я шчыра яму дзякую за тое, што ён надае максімальную падтрымку, таму што гэта важліва. Так, тут усё роўна. Так, даныты мае маўчаць сёння, таму вітанка ад Олексія Болгова, вы красиві. Дзякуй. Дзякуй шчыра. Дзякуй, Лакібей, я вас таксама вельмі люблю. А де взяти посилання TikTok? Артемчику, ти скидував посилання у TikTok, каля ласка, допоможи обновити його. Тому, да, я буду час від часу з'являтися у TikTok, не заўсёды у мяне атрымліваецца закидывать гэта у YouTube, і пакольку YouTube зараз спрабуюць знесці, вядома, на TikTok гэта такая пляцоўка, ведаеце, дзе можна пашаліць і распавесці, што, напрыклад, ну, гэта, Василька, дзякую, гэта учора трапіла ў YouTube, але там я трошки шалю яшчэ па-іншаму, не без мату, як заўсёды, але пра бубенчыкі шырыя я ўчора распавядала, я просто такая, нарэшце мы дачакаліся такіх упэўненых крокаў ад СБУ, што нарэшце яны ўзялі гэтую паскуду за глотку, і зараз гэта, я не ведаю, я не хацела бы мацюкацца, будзе спяваць фальцэтам, нарэшце, доўгі час, шчыра кажу, я чакала нейкіх такіх падзей, паведамленняў, што вось гэтую расейскую навалач пачнуць зносіць, таму што яны, мякка кажучы, задаўбалі. Вот, вы ведаеце, як я стаўлюся да усялякага роду тут маскавітаў, якія спрабуюць дыскрэдытаваць Украіну, тым больш, што зараз я зноўку правела свайго хлопца на фронт, і ў мяне зноўку пачынаецца прыватная гісторыя ад званка да званка, жывы, не жывы, таму працуем тут, і да, таксама і інфаполе. Ну, як би ще не взяли, але і на тому добре. Ну, вось гэта роўна тая гісторыя, якую я вам казала. Калі ты бязглуздая субстанцыя, без мозгоў, ну, гэта клініка, і, ну, ты атрымаеш то, што ты заслугоўваеш. Заўсёды, я зараз кажу гэта беларусам, якія знаходзяцца за мяжой, беларусам, якія знаходзяцца ў Беларусі, беларусам, якія будуць мяне глядзець. Асабліва зараз вельмі важліва разумець і задаваць себе пытанне, што будзе заўтра, як ты будзеш адказваць за тое, што ты робіш сёння. Гэта вельмі важлівая гісторыя, вельмі. Усялякія там, ну, вось у хуткім часе з'явіцца чорны спіс у паблік. Нас там прасілі, не чапайце, гэта ж вось будзе дыскрэдытаваць Беларусь. Не, гэта, сябры, не будзе дыскрэдытаваць Беларусь, таму што злачынцы, яны павінны атрымаць тое, што яны заслугоўваюць. І мы з Олексай дотрымліваемся таго пытання, што калі мы працуем
Сумленна, празора, мы павінны працаваць ва ўсіх пытаннях сумленна і празора і папярэджваць людзей пра тых недобрых людзей, якія могуць нашкодзіць і ў Украіне, і Беларусі. Таму гісторыя Шмарыя, Толік спявае фальцэтам, я вельмі рада. Я рада, што Мертвечука каналы зачынілі, я вельмі рада, таму што гэтай зараз ватнай гісторыі будзе набагата менш. Я упэўнена, што гэтая гісторыя працягнецца. Украіна ў гэтым пытанні мяне астатні час вельмі радуе, таму што я не разумею. І яшчэ я хацела бы зараз вярнуцца да украінцаў, якія знаходзяцца ва Ўкраіне і якія кажуць, што як гэта іх улюбленая фраза, накшталт цього, що я спілкуюсь мовою, якою я хочу спілкуватися. І ён каже, гэта не українська. Дык вось, неразумныя вы украінцы, якія нарэшце не могуць вывучыць украінскую мову. Кажу вам я, беларуска, якая аніводнага дня ва украінскай школе не правела, не написала аніводнага дыктанту, не здала аніводнага екзамена українською мовою. Послухайте, якщо я вчила мову, знаходячись за межою, і вільно спілкуюся нею в Україні, і чесно кажу, коли я звертаюся в якісь державні установи, в мене жодного питання нема. Коли дізнаються українці, що я, білоруска, спілкуюсь їх мовою, вони завжди йдуть на зустріч. Я не знаю, що таке корупція. Я не знаю, що таке з мене беруть кошти за якусь процедуру. Взагалі немає такого. Я щиро кажу, якби я не спілкувалася українською, це була б важка історія. Але за рахунок того, що я розмовляю і білоруською, і я знайшла у собі сили не за некілька год, а літерально за некілька місяців почати розмовляти українською мовою. Ось українці, які кажуть, що їм зручно спілкуватися замежною мовою. Не розписуйтесь в тому, що ви настільки тупі, що не можете за стільки років вивчити рідну мову, яка навколо вас просто постійно. Я сказала все, що хотіла. Я трошки тут підвисаю, мабуть, я не ведаю, я не бачила. Вось, калі неабходна будзе паўторыць, я гэта зраблю. Я запілю сёння на тиктоке асобны ролик для гэтага, так што ловіце вось такой лайфхак, заўсёды блытаю. Беларусы, якія выехалі ва Украіну, калі вы размаўляеце беларускай мовай, украінцы вас просто, яны гатовы разгарнуць і сэрца, і душу. Тыя беларусы, якія знаходзяцца побач са мной, якія спрабуюць размаўляць беларускай мовай, я вам шчыра кажу, сябры, ім ніколі з боку украінцаў не было адмоўлена ў дапамозе. Наадварот, украінцы яшчэ, я просто вось па Алексе бачу, калі з ім размаўляе беларус, якой валодае беларускай мовай, Алекса ён просто увесь свет дапамогі для гэтага беларуса, ён кажа, ты клёвы хлопец, таму рабіце вынікі, рабіце нейкія, такія высновы, што будьце патрыётамі сваёй краіны, гэта ж не толькі мова. Таму што вы тая крыніца, якая надае дзецям нашым магчымасць існаваць далей. Што такое нацыя? Гэта мова, традыцыі, культура, гісторыя. Всё. Вось нацыя, яна будуецца на, можна сказаць, гэтых трох кітах. Гэта гісторыя, мова і культурная традыцыя. Всё. Культура. Больш прыдумаць няма што. Ты не станеш беларусам, калі ты размаўляеш маскальскай мовай. Так, я трошки падвісаю, я гляжу. Сябры, напішыце, калі ласка, ці у вас затрымка ёсць, або гэта ў мяне падгальмовы тэлефон, або гэта ў мяне падгальмовая затрымка. Ідзе сам роутер, мне неабходна будзе яго трошки пагрукаць по калесу. Так што вось так. Оленечка, про що ти говорила в кулуарах Верховної Ради ОПЗЖ російською мовою говорить? Я ще раз кажу, коли ти настільки нерозумний, що тобі не хапає розуму, вокруг мене постійно українська мова. Я не пам'ятаю, коли я російською розмовляла останній раз, і вже навіть усі ті, хто в Білорусі, я не ведаю, що я заўсёды пишу беларускай мовою. Або я, якщо я в Україні, я спілкуюсь вільно, абсолютно вільно українською мовою.
Нема питань. Я підтягнула її дуже міцно і, до речі, я стала ще дивитися деякі ролики, щоб покращити мову, тому що я хотіла би спілкуватися якісніше мовою. Я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. І, звісно, я вже на тому етапі, коли я шукаю якусь інформацію, як покращити мову. Да? Буквально там день-два тому я подивилася, що буква «щ», яку ми бачимо, це не «ще» москальська, а «ще». Ще, оця «щ», і я її зараз вже відпрацьовую в себе. Тобто я чую її навколо себе, вона чарівна, але вона не та «щ», не ті «щі», а це «ще». І я вже відпрацьовую її в себе. Тобто, коли я щось, якесь слово чую, я вже його, це сполучення «ще», воно в мене вже як паттерн сідає. Тому, пробачте, коли вже я білоруска, яка літерально за півгоди вольно розмовляла своєю родною мовою, при гэтым усім я ще українську підтягнула, а зараз у мене польська, я польську мову просто глитаю, можна сказати, гэта літери, лічби польські, тому що я вельми шмат часу розмовляю з польською діаспорою, і мені відомо хотілося б розмовляти з ними на їх мові, тому що використовувати москальську розмову немагчимо, вона мені не подобається, я супроть її, і каб поляків своїх не ображати, і не заставляти їх со мною розмовляти російською мовою, я вчу польську мову, тому що це важливо, це основа комунікації, які мені необхідні. Тому тут все просто. Чим менше російської мови, тим менше пилу приводить. Ну так, ось гэта важливая історія, що у Білорусі йдуть мирні протести. Я ведаю, що ви їх вельми критикуєте, але у той же час, сябры, москалям яны спрабуюць вось гэтую гісторыю падняць, што мы прыйдзем абараняць ад змагароў рускамоўнае население, а там і так усё рускамоўнае население, яно супраць і хуйла выйшла, і плешывай мразі гэтай выйшла. Ад каго абараняць. Яны спрабуюць зачапіцца, але ім няма за што зачапіцца, таму гісторыя не паўторваецца з украінскім сцэнаром, і вядома, мы ў гэтым сэнсе беларусы, я іх бачу побач з сабой, і да мяне шмат людзей звяртаецца: Алена, што пачытаць, што паслухаць? Зараз шмат беларускамоўнай музыкі, не эскіз, паглядзіце, паслухайце. Таксама я раю украінскіх выканаўцаў паслухаць, вельмі шмат зараз. Вось мы стаем сведкамі адраджэння вось гэтай беларуска-украінскай гісторыі. Нас вельмі падтрымліваюць з Польшчы, з Літвы. Яны просто кажуць: вы робіце неверагодныя рэчы. Я не кажу, вось гэта неверагодная гісторыя, гэта не моя гісторыя, вы ведаеце. Я кажу зараз агулам за нацыю, што знайшлі ў сабе сілы замовіць пра тое, што я уже казала, белые стрижки спробовала нам навязать на руки, некие белые стужки. Мы повязали бачабасцігі. Вось, гэта ў крыві, гэта немагчыма выкараніць, гэта немагчыма знішчыць, і гэта немагчыма прыбраць. І у гэтым пытанні я дотрымліваюся і беларускага напрамку, і украінскага. Мы будем... Я це роблю не тому, що я така офігенна крута дівчинка. Слухайте, мне соромно, я паўгады живу в Украине, я что за паўгады не могу, вакол мяне мова, у крамах, у дзяржаўных установах, там мой дзіцёнак ходзіць в украінскую школу, туды, і я не могу за паўгады падняць мову. Смешна просто, гэта наколькі... Курсы ангельскай мовы 3 месяцы. Выходзяць усе, аўтарытэтныя уже перакладачы. Вы зразумелі мой спіч. Назім, вітаю. Лена, привет из Минска, вітанечка. Гія, вітаю. Вось, таму, сябры, гісторыя роўна ў гэтым. Таму я займаюся в Україні пропагандою української мови, в нас вдома російської мови. Діти мої ще спілкуються, але вони чують від мене або білоруську, або українську. На початку вони ще спробували сказати мені: мама, ми тебе не розуміємо. Я сказала: вчите. Що я можу сказати ще? Включайте перекладач, нехай він вам мене перекладає, а тоді ви будете маму розуміти. Зараз таких питань вже немає. Я спокійно з ними вільно спілкуюсь українською мовою. Моя дитина
нам була пропозиція йти в якусь школу, де є як замежна мова російська мова, ми відмовилися, і дитина моя ходить, він вивчає українську мову і вчить українську мову і англійську мову. Ну, літаральна, я лічу, що нам більше і не потрібно, і плюс яны чують ад мяне беларускую мову, тому, як я вже сказала, мова яна вельмі разганяе мазгі, гэта праўда, тому вучыце мовы розныя, калі ёсць магчымасць. Зараз тым больш, вось для дзетак я хацела бы, каб ваши дзеткі звярнулі ўвагу, адчыняецца, гэта не рэклама, абсалютна, гэта тое, што я назіраю, я чакаю, што, мабыць, у нашым мястэчку з'явіцца Гончаренко-цэнтр. Гэта бескаштоўныя курсы, ну не курсы, а адукацыя, дадатковая адукацыя. Я лічу, што гэта вельмі неабходна. Мы займаемся таксама адным з праектаў адукацыі. Пакуль не буду паведамляць, што, але вось ёсць ужо такая ідэя праекту, вельмі цікавая, я яе падтрымліваю. Мы з Олексай вельмі загарэліся вачыма з гэтай гісторыяй. Я вельмі спадзяюся, што яна ў нас атрымаецца, але пакуль не магу распавядаць, таму што яна не рэалізавана, а пакуль яна не рэалізавана, мы не можам нейкія рэч казаць. Вось, таму пакуль вось такая гісторыя. У нас сьогодні Верховна Рада визнала Революцію Гідності історичною подією. Голосували всі фракції проти бажанських гетьманців, БРАР і вся фракція ЖП-блок проросійська. Ну, я про ЖП-блок уже казала. Адзіна мне не падабаецца, што па рэйтынгах яны дзесьці маячаць, але я спадзяюся, што за рахунак таго, што закрылі Г+Г, зачынілі, гэтая гісторыя будзе на мінус сыходзіць, то бок вось гэты... Я кажу, мяне заўсёды дзівавала адна гісторыя. Вельмі дзівавала. Украінцы некаторыя задавалі пытанне, чаму мы павінны вывучаць украінскую мову в Украіне? Вы дурныя ці дзе? Я ўвогуле вось гэтай гісторыі не разумею. Мы не будзем вывучаць украінскую гісторыю ва Ўкраіне. Вы што? І Анько, або хто? Ну, карацей, вы мяне пачулі. Так што працуем над прапагандай гэтых моваў. Я ад сябе раблю ўсё магчымае. Беларусы, якія знаходзяцца ва Ўкраіне, яны з Олексай навіть спілкуюцца украінскую, спробуюць. Олекса вельмі вось гэту тэму ідэнтыфікацыі сябе як беларуса, украінца, ён вельмі важліва падымае яе, і я яму вельмі ўдзячна, што вось з яго дапамогай, ну, шчыра кажу, беларусы з ім або беларускай, або яны спрабуюць украінскай. Са мной беларускай, і дзесьці яны там спрабуюць украінскай, то бок, каб я пераверыла, ці правільна яны пішуць. Вось, я іх не ганю ў шыю, тут няма умовы, абсалютна. Я заўсёды сваім сябрам кажу, вы можаце са мной размаўляць мову, якой вам зручна. Я магу перайсці на замежную мову, не пытанне. Адзінае, што я гэтага рабіць не буду, калі вы разумееце беларускую або украінскую мову. Таму у нас гісторыя высмоўная, яна вось такая. Плюс мы ввели, гэта не наша ідэя, гэта ідэя прыйшла яшчэ з Беларусі, калі Усяслаў працаваў Брагар Бовдур, цудоўны, я буду выкарыстоўваць Бовдур. У нас ёсць Доўбень, а в Украіне Бовдур. Усяслаў, калі ён пачаў знаёміць мяне з беларускамоўным контентам, у іх была такая, ну, фішка іх прыватная, што у іх былі беларускамоўныя панядзелкі, да? То бок, калі чалавек ён трапляў у нейкае новае моўнае асяроддзе, яго неабходна, ну, так паступова ўводзіць, каб чалавек адаптаваўся. Не лічу себе нейкім ізгоем, абсалютна не. Мы крытычна не ставімся да людзей у гэтым пытанні. Наадварот, мы хацім прывіць вось гэтае, паказаць прыгажосць мовы, як можна навялаецца прыгожа, да, да халеры мацеры адпраўляць каго-небудзь, а ён стаіць такой лып-лып вачыма, не разумее, што ты яму сказаў. Таму вось беларускамоўныя панядзелкі мы іх перацягнулі не толькі ва Ўкраіну, але і ў чаце замежжа. Я зараз нагадваю час ад часу, што сёння дзень беларускай мовы, і калі ласка, нават калі у вас не атрымліваецца, пішыце, спрабуйце размаўляць сярод з сабой беларускай мовай, і я мяркую, што ва Ўкраіне мы увядзем, мабыць, нейкі украінамоўны чацвер або украінамоўную пятніцу, да? То бок мы будзем патрошку дапамагаць
Гэта не таму, што мы там хацім, каб усе людзі. На мой погляд, гэта выстой этап сацыялізацыі і адаптацыі да новых умоў, і ён праходзіць вельмі лёгка, не навязваючы абсалютна. Не падабаецца табе беларускамоўныя панядзелкі, ну не пішы нічога ў чаце. Але мы з такім не сутыкаемся, наадварот. Я астатняга часу вельмі шмат ад беларусаў чую, што дзякуем, што вы павяртаеце нас усё гэта асяроддзе беларускамоўнае, што яно існуе, што яно не знішчана да канца. Я не размаўляю мовамі абсалютна. Я раблю памылкі. Але вось я прыводзіла прыклад з шча украінскую. Вось гэта роўна тая гісторыя, калі я шукаю сваю памылку, і я спрабую яе выправіць. Таму вось такім чынам усё у нас адбываецца. Па Беларусі давайте трошки яшчэ распавяду, што ў Беларусі кожны дзень мы сутыкаемся з затрыманнямі, кожны дзень мы сутыкаемся з вайной супраць БЧБ-сцягу. Там просто паляванне адчынілі шалёныя нейкія, просто фанацкія ідэолагі, ідыёты. Зноўку гісторыя пра то, як вы будзеце заўтра нашым дзецям у вочы глядзець. Адзін датрындзеўся да таго, што ён ніякі не гістарычная каштоўнасць. Ну, ты, напэўна, гістарычная каштоўнасць, як кажуць, схожа на нешта мамонта, да? Вось, ну, мне хочацца адпавесці роўна гэтае. Вы такія прафесіяналы, вы такія гісторыкі ў гэтым пытанні, што для вас БЧБ гэта не гістарычная каштоўнасць. Ну, дык нос свой суньце ў падручнікі і пачытайце, што азначае БЧБ. Спрабуйце яго вызнаць нейкім экстрэмісцкім, но у гэтым пытанні зноўку у мяне да зелёна-чырвонай трапкі больш пытанняў, чым да БЧБ-сцягу. Вось таму будзем, канешне, абараняць. Катруся, прывіт, моя сонечка. Чакаем у Киеве, абавязкова, канешне, раскажу, калі будзем не ў эфіры. Я пакуль вымушана ездзіць так рандомна. Я зараз разрываюсь на 4 гарады літаральна, і гэта складаная гісторыя, тым больш, што фінансавання ў мяне замежнага няма. У адрозненне ад маіх бежанцаў, то бок я магу зарабіць і знайсці грошай для ўсіх, акрамя сябе. Але, ну, зноўку кажу, для мяне гэта такая прыемная матывацыя, дзе я павінна вельмі шмат працаваць і забяспечваць сябе. Ну, я не магу сказаць, што я працую і забяспечваю сябе, не, мне і па сёння мне дапамагаюць сябры. Я літаральна ў панядзелак атрымала 1000 гривень ад нашай суполкі, якая дапамагае сем'ям загінутых АТО, дапамагае Сашы Беспаламу. І вось у гэтым месяцы яны яшчэ падчапілі мяне. Пан Васіль мне пазваніў, спытаў, што неабходна бежанцаў. Бежанцы былі забяспечаны на той момант усім неабходным, і вось яны вырашылі. Я прасіла накіраваць гэтыя грошы, гэтыя кошты сем'ям нашым, каб, ну, сума 1000 гривень, можна было б яе раскідаць на ўсіх, але вось, ну, пан Васіль, я так разумею, яны параіліся з панам прадюсерам, яны вырашылі накіраваць гэтыя кошты на мяне, таму што, ну, я не ною, што цяжка, але бываюць моманты, калі хочацца трошкі, каб было лепей, і я для гэтага раблю ўсё магчымае. Усё магчымае, каб не быць дэпартаванай, каб не быць злачынкай, каб не быць здрадніцай, каб не быць такой, ведаеце, дзяўчынка, якая прыехала нажыцца на іншых, або не зрабіла нічога для таго, каб выправіць сваю прыватную гісторыю. Таму і некаторых беларусаў ганяем, што калі вы знаходзіцеся ва ўкраіне, ну, знайдзіце час хаця б звярнуцца да дзяржаўных устаноў, якія нададуць вам юрыдычную і усялякую дапамогу, каб вы маглі легалізавацца і ўжо афіцыйна знаходзіцца на тэрыторыі Украіны не 180 дзён, дзякуй, што працягнулі, а нейкі большы тэрмін, таму што вы ідзеце працаваць, вы будзеце на корысць гэтай дзяржавы знаходзіцца тут, да, не толькі цягнуцца, але нешта аддаваць у выглядзе падаткаў там або іншых праектаў замежных, якія мы зараз выцягнем сюды. Каб вы разумелі, да, я не зарабляю ва ўкраіне, але мы з Олексай зрабілі ўсё магчымае, каб украінцы не бралі на сябе
беларусаў, тому што мы ведаем гісторыя з украінскай, в Украіне ідзе вайна, і на пачатку нашай дзейнасці мы шукалі замежную дапамогу беларускую іменно таму, што зараз беларусы павінны памагаць беларусам. Гэта нас вельмі паміж сабой камунікуе, гэта наша адказнасць за нашу дзяржаву, і перакладаць з больной галавы на здаровую украінцаў, шчыра кажу, я не хацела бы. І мы зараз атрымліваем дапамогу з-за мяжы, і мы лічым, што мы прымаем удзел у фінансаванні украінскай, скажем так, падатковай сістэмы, таму што хостэлы праплочваюцца за мяжы, потым ежа закупаецца людзям таксама з-за мяжы, да, то бок вопратка яна ідзе з падаткамі сюды ўжо з-за мяжы, нейкія рэчы, якія робім праграмныя, таксама фінансаванне ідзе з-за мяжы. То бок мы сваю вось такую праграму мінімум не перакладаць на украінцаў нашыя праблемы зрабілі. Я шчыра дзякую, і зноўку кажу, нашыя французская, ірландская, канадская дыяспоры, гэта вось нашы анёлы, якія побач з намі, яны нам давяраюць, мы ім давяраем. І вось гэтая гісторыя, мы спрабуем зрабіць усё магчымае, каб беларусы, якія знаходзяцца тут ва Ўкраіне, яны не былі такім ярмом для украінцаў. Таму працуем. Був ще на Майдані, а потім... так, Лакібі, вітаю, Катюша. Да. Так што, сябры, задавайце пытанні. Заўтра эфір о 20-й гадзіне. Сёння я Олексу трошки попрошу, каб ён мне дапамог наладзіць гэта ўсё. Мы сёння пратэсцімся. Вот, вось, і адладзім всё гэта. Беларуская тэма, я яе падняла трошки. Беларуская тэма, давайте мы будзем пра яе размаўляць зараз вельмі асцярожна. І я б хацела зараз з такім намёкам, або не намёкам некаторым беларусам, якія выехалі, нагадаць, што за кожнае ваше ляпанне ў эфіры беларусы могуць вызываць на допыты, як вядома, яны знаходзяцца за кратамі, і выбіваць нейкія паказанні. Таму беларусы, мае любімыя, калі вы даеце якое-небудзь інтэрв'ю, або паведамляеце пра якую падзею, пра людзей, якіх вы ведаеце, мабыць, пра сяброў сваіх, трымайце, калі ласка, ў галаве, што гэтыя сябры знаходзяцца у небяспецы, магчыма, за кратамі, і трэцяе, на падставе вашых слоў з іх будуць выбіваць паказанні. Як выбіваць паказанні ў Беларусі, я мяркую, распавядаць няма неабходнасці. Таму мае некаторыя бязглуздыя сябры, я вас вельмі прашу, зачыніце свае рты і рабіце ўсё магчымае, каб дапамагчы беларусам, а не зрабіць ім яшчэ горш. Вось, такое у мяне будзе эмацыйны спіч, потому што я за іх вельмі перажываю. Я прынцыпова зараз не буду агучваць прозвішчы маіх сяброў. Дакладна вядома, што за кратамі знаходзіцца Мікола Статкевіч і Серожа Спарыж. Сергей, не так давно я раю зайсці на мою старонку ў Facebook, мабыць, і я не памятаю, ці дадавала я на YouTube. Я пакінула яму паведамленне, я вельмі спадзяюся, што ён, калі выйдзе, ён яго абавязкова прачытае. Вось там уся боль моя, яна была ў гэтым паведамленні, я спрабавала неяк так, мабыць, энергетычна яго папоўніць, нагадаць, што ніхто не забыт, нішто не забыта, і што мы пра іх думаем пастаянна, яны у інфармацыйным поле нашым пастаянна, і я хацела бы, як бы вы мяне ненавідзелі, як бы вы не хацелі, каб мяне там, мабыць, прыбралі з інфармацыйнага поля, або я б там выйшла з праектаў дапамогі неяк. Памятайце проста пра тое, што ад вашых слоў залежыць жыццё вялікай колькасці людзей. Ад вашых дзей залежыць вялікая колькасць людзей. Таму вы можаце мяне ненавідзець, вы можаце на мяне вырхаць, але
адказнасць за іх катаванне ляжыць на вас. Я хацела бы данесці гэта да кожнага беларуса замежжа. Думайце, што вы кажаце, каму кажаце і як кажаце. Гэта важліва. Вось, так што заганяць людей в загін. Я про всіх в цілому. Вячеслав, вітаю. Так. Сьогодні вийшли у ефір з проблемами певними. Прийшлося виходити на інші пляцовки. Завтра ставим рулетку, походим по Беларусі, не буду ходить, хутчэй за ўсё. Подумаем, поглядим, як пойдзе. Я спадзяюся, што сённяшняя трансляцыя, я бачу, прайшла роўна. Мы не перагружала сёння яе усялякімі пантамі ОБС, і яна, я бачу, ідзе амаль без затрымак. Калі ласка, паставце по десяткі, як сёння трансляцыя прайшла, гук, відэа, і завтра стартуем уже з новостным блокам. І будем распавядаць пра падзеі ва Ўкраіне і ў Беларусі, а таксама трошки раскажу вам, што адбываецца за мяжой у пытаннях беларусаў. Оленочка, як прокоментуєш те, що Арестович на Ірину Геращенко напав? Артем, давай я закину сегодня опытанку у YouTube и у Facebook. Вы ставите мне там питання, і каб я не была балаболом, я адпрацую, потому что, зразумейце, проект ён займае вялікую колькасць часу, вельмі вялікую. Зараз я павінна была замовіць ежу, але я, паколькі выходзіла ў стрым, я трошки адклала гэта пытанне, і шчыра кажу, я не ведаю, там і корзина уже злетела, потому что необходимо было проплатить. Я выпадаю з некаторых навін, у меня просто фізічна няма часу сачыць за імі, і калі ласка, пішыце пытанне, я іх адпрацую, і мы абавязкова іх паглядзім. Я не буду зараз каментаваць то, што зрабіў Арестович, тому што быў час, калі я вельмі паважала гэтага чалавека, а зараз вы ведаеце, гэтая гісторыя не ачароўвайся, каб не быць расчарованым. Вось, я не расчарована ім, але, на жаль, чарговы вылецеў у мінус. Так што да. Все, дзякую вам шчыра. Донаты экран на экран, донаты не выходзяць. Я ж кажу, я сёння донаты не выставляла, тому што я не хацела, каб гальмавала у мяне ОБС-ка, яе трэба тэсціць, а тэсціць без Олексы мне цяжка. Я, сябры, зараз пагляджу донейт, калі былі донейты, я іх агучу і сама прыватна вам прачытаю абавязкова ў эфіры. Так што ставлю пытанні, сёння закіну апытанку, заўтра цэлы дзень я буду прымаць ад вас пытанні, буду глядзець, што вас цікавіць, каб мы з вами ў гэтым пытанні працавалі разам. Вось, і сябры, я не бачу, на жаль, каб у мяне працавала донейт-сістэма. Так што донейт не працуе, да. Я сьогодні перагляджу яшчэ з кампутарам, або з телефона, там нешта не адрываецца. Все, я вам шчыра дзякую за тое, што сёння просто быў такі спіч стартавы, мы павяртаемся ў эфір. Я спадзяюся, што працы у нас больш з Олексай. Яна будзе, вядома, таму што мы запускаем, я планую запусціць праект з Олексай. Гэта будзе міжнародны праект, але паглядзім, як, што і дзе. Ще ты не знаеш, Оленочка, що Арестович з фанатом співголови партію Полька. О Боже, Артем. Добре, я погляджу новини, обов'язково на Морозову лові там. Дякую, сонечко, дякую щире. Олексій Ковалів вже вітався, але в нашому чаті не вже так. Да, все, давайте, сьогодні порозмовляла з вами амаль 2 годинки, 1,5 годинки. Дякую, що були со мною. Повертаємося з новинами, повертаємося з рулеткою. Не хотіла рулетку, але, напевно, треба брати, тому що вельми важливо. Тримаємо кулачки, радуємося, тому що нарешті ніякі здвиги в Україні позитивні з'явилися. І як каже мій кум, спілкуйтесь українською, любіть Україну і ніколи не здраджуйте своєї державі. У моєму випадку, це «Живе Білорусь»,
і слава Україні! До зустрічі, сябри, у ефірі. Я вас люблю.